Ідуть сабе гады, ідуць бы карагод, без конца. Што ў небе зорачкі вядуць, ля месяца, ля сонца. Ідуць сабе гады, ідуць, і чалавек за імі. Куды цябе яны вядуць, і сцежкамі якімі? Няведама мне, скуль усё і што я, няведама мне сама сцежка мая, няведама мне і куды я іду. Пытання не маю, ці што там знайду, не ведаю жыццё, ці шчасце, ці не. Пачалося гэта, браток, не на мне. Ідуць гады, і з імі ўсё на свеце. Сягоння ты, а ішлі дады, а заўтра пойдуць дзеці. Ідуць гады, і ты ідзеш. Уздагонь за імі, з імі. На што, скажы мне, ты жывеш? І з думкамі, якімі? З аднею я думкаю ў свеце жыву. Настаўнікам узяўшы і лес, і траву, крыніцы, і кветкі, і цемру, і свет, і месяц, і зоры, і сонца прывет. Прысуджаны шлях свой рабіць дарагім. Красуйся на радасць сабе і другім.